Прэзідэнт ЗША Билл Клінтон выступіў з прывітаннем амерыканскім беларусам у сувязі з 77-мі ўгодкамі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Як падкрэсліваецца ў гэтым звароце, аднаўленне ў 91-м годзе незалежнасці Беларусі, сімвалізуючы неўміручы дух беларускай дэмакраты, уяўляе сабой здзяйсненне спадзяванняў народа на працягу шматлікіх стагоддзяў. Падтрымка суверэнітэту, незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі, заявіў Билл Клінтон, стала асноўным прынцыпам у дачыненнях Амерыкі да Рэспублікі Беларусь. Гэтае новае пакаленне амерыканцаў, што выбірае не славуты ліманад, а як не дзіўна, дапамогу зусім незнаёмым людзям далёкай краіны, збіраючы сродкі для набыцця медыкаментаў, заслугоўваюць самых уважлівых адносінаў на такім высокім узроўні. Не думаю, што кожная сустрэча ў спадара Сянько праходзіць у такой раскаванай атмасферы з песнямі, танцамі гасцей. Але тым не менш міністр падтрымаў гэты настрой маладых амерыканцаў і абодва бакі, здаецца, засталіся задаволеныя адзін адным. Усмешкі і маленькія падарункі – гэта толькі адна частка візіту. З другога боку адчувалася вельмі сур'ёзная падрыхтоўка амерыканскай місіі і добрае разуменне праблемаў беларускага боку. У сваім пытанні я выказаў надзею, што гэтая місія на Беларусь будзе працягвацца і, безумоўна, Беларусь краіна не вельмі добра вядомая ў Злучаных Штатах краіна. Якія мэты гэтай місіі тут? Магчыма, Беларусь не вельмі вядомая ўвогуле ў Злучаных Штатах, але яе добра ведаюць на тэрыторыі нашай школы ў Рамапо. Як вы ведаеце, мы з групай навучэнцаў былі эвакуіраваны з тэрыторыі Савецкага Саюза яшчэ ў час аварыі на Чарнобыльскай атамнай станцыі. І таму мы вяртаемся зноў, прывозім медыкаменты і даем магчымасць сустрэцца моладзі нашых краін. Сёння нам проста неабходна ведаць больш пра вашу краіну. Мы павінны ўзаемадзейнічаць дзеля лепшага будучага наших дзяцей. Мы с Дональдом знакомы уже 11 лет, и я хочу подчеркнуть, что деятельность, которой они занимаются, уникальная. Почему? По искренности их помыслов, по благородству их поступков. У них нет никаких коммерческих отпочкований. Нету никаких религиозных, так сказать, направлений деятельности. Это именно помощь людям Беларуси.